Беларусь пачатку 90-х гэта не толькі інфляцыя, прыватызацыя і свабода слова, а яшчэ і час, калі імкліва знікалі старыя арыенціры, а новыя яшчэ не паспелі замацавацца. Людзі шукалі новыя сэнсы. Па ўсёй краіне, як грыбы пасля дажджу, раслі новыя рэлігійныя рухі і секты. Газеты масава запаўняліся аб'явамі варажбітак і цаліцеляў, а грамадзяне перад тэлевізарамі зараджалі воду. Як тысячы беларусаў паверылі ў цуды? Хто ператварыў гэтую веру ў прыбытковы бізнес і чым завяршыўся перыяд рэлігійнага туману ў незалежнай Беларусі? Пра ўсё гэта ў чарговым адліку. Каб зразумець, чаму ў 90-е Беларусь захліснула хваля экстрасэнсаў і разнастайных рэлігійных рухаў, варта ўзгадаць, якой была краіна ў той час. Пасля распаду Савецкага Саюза абсыпалася яго ідэалогія, а разам з ёй звыклая сістэма каштоўнасцяў і арыенціраў. Старыя ідэалы страцілі сваё значэнне, а новыя яшчэ не паспелі сфармавацца. Эканамічны крызіс і гіперінфляцыя толькі ўзмацнялі няўпэўненасць заўтрашнім дні. Але справа была не толькі ў эканоміцы. Амаль 70 гадоў савецкая ўлада моцна абмяжоўвала рэлігійнае жыццё, закрывала храмы, пераследавала святароў і настойліва навязвала атэізм. Веру людзі калі і захоўвалі, то таемна, такім жа чынам і хрысцілі дзяцей. У канцы 80-х і першую палову 90-х адбываецца сапраўдны рэлігійны бум. У краіне аднаўляюцца традыцыйныя канфесіі, імкліва павялічваецца колькасць рэлігійных арганізацый, узрастае цікавасць да духоўнага жыцця. Важным крокам стаў прыняты ў 92-м годзе закон аб свабодзе сумлення і рэлігійных арганізацыях. Ён гарантаваў грамадзянам права свабодна вызначаць рэлігію, ствараць рэлігійнае аб'яднанне, распаўсюджваць літаратуру і займацца асветніцкай дзейнасцю. Аднак большасці людзей не ставала банальных рэлігійных азоў. Недасведчаны чалавек мог адначасова паверыць і ў НВА, захапіцца вучэннем Крышны і стаць паслядоўнікам Парфіра Іванова з яго сістэмай дзедка. Многія проста не ўмелі адрозніць рэлігію ад выдуманага культу, а сапраўдную псіхалагічную дапамогу ад маніпуляцый. У пачатку 90-х беларускія гарады літаральна захлынула літаратура пра розныя паранармальныя і містычныя рэчы. На кніжных прылаўках побач з дэтэктывамі і любоўнымі раманамі з'явіліся соннікі, зборнікі замоў, дапаможнікі па хіраманты, астралагічныя календары і кнігі пра схаваныя магчымасці чалавека. Прычым неўзабаве іх пачалі выпускаць не толькі дробныя камерцыйныя фірмы, але і аўтарытэтныя беларускія выдавецтвы. Так, напрыклад, Полымя надрукавала кнігу Мікалая Вепрынцева «Ад экстрасэнса да іных міров». А ўраджай, які раней спецыялізаваўся на сельскагаспадарчай літаратуры, зборнік «Гараскопы, амулеты і прыметы для душы». З'явілася і эзотэрычная прэса. Мінскі часопіс «Пад знакам судьбы» расказваў пра астралогію і гараскопы, а газета «От і до» паставіла побач у сваім падзагалоўку навуку і парапсіхалогію. Містычныя ўяўленні падаваліся не як старыя забабоны, а як веды, якія афіцыйная навука яшчэ проста не паспела растлумачыць. Экстрасэнсы і астролагі на сустрэчах і старонках газет распавядалі пра біяпалі, энергетыку, касмічныя рытмы і схаваныя магчымасці. Тая ж прэтэнзія на навуковасць выяўлялася і ў назвах новаствораных арганізацый. Так у Мінску дзейнічала астраэзотэрычная школа, якая пазней ужо стала астраэзотэрычным універсітэтам. Аднак галоўнай крыніцай папулярызацыі неверагоднасцяў было тэлебачанне. Менавіта яно зрабіла першай зоркай экстрасэнсорыкі Анатоля Кашпіроўскага. Тэлевізійная папулярнасць такіх постацей зрабіла слова экстрасэнс вядомым практычна кожнаму. У масавай свядомасці экстрасэнсаў усё часцей успрымалі як людзей, здольных вылечыць там, дзе не магла дапамагчы афіцыйная медыцына. Ужо ў 1990 годзе Кашпіроўскі праводзіў у Мінску масавыя лячэбныя сеансы, якія здымала беларускае тэлебачанне, і на якіх было практычна немагчыма набыць квіток. Сам Кашпіроўскі называў сабе врачом-псіхатэрапеўтам, але для мільёнаў людзей мяжа паміж псіхатэрапіяй і звышнатуральнымі здольнасцямі фактычна знікла. Услед за агульнасаюзнымі знакамітасцямі ў Беларусі пачалі з'яўляцца і мясцовыя спецыялісты. Газеты запаўняліся рэкламнымі аб'явамі з прапановамі складання гараскопаў, пошуку зніклых людзей, зняцця псуты, вяртання каханых і аднаўлення страчанай энергетыкі. Наколькі будзённай стала гэтая з'ява, паказвае гісторыя Марыі Абрамян. З маладзечна ў пачатку 90-х яна прымала наведвальнікаў непасрэдна ў будынку дзяржаўнай дзіцячай стаматалагічнай паліклінікі, а ў яе працоўнай кніжцы з'явіўся запіс «Прынята в качестве экстрасэнса». Прыём каштаваў 2 рублі
50 копеек, а чарга была распісаная на 2 месяцы наперад. Менавіта тады трывала ў паўсядзённае жыццё беларусаў увайшла астралогія. Раскопы сталі пастаяннай газетнай рубрыкай нават дзяржаўных газет, дзе становішчам планет тлумачылі адносіны, поспехі і няўдачы. Але найбольшым попытам карысталіся спецыялісты, якія абяцалі не проста растлумачыць няўдачы або прадказаць будучыню, а пазбавіць чалавека ад сапраўднай залежнасці. Так паступова ў Беларусі з'явілася асобная індустрыя. У 90-е гады прапанова закадзіравацца ў Беларусі стала гучаць ледзь не з кожнага кута. Калі чалавек злоўжываў, сыходзіў у запой і разбураў сям'ю, сваякі шукалі спецыяліста, які мог бы ўсталяваць для яго жорсткі блок на алкаголь. На такі прыём пацыента нярэдка прыводзілі жонка, маці ці іншыя блізкія. Асновай кадавання стаў метад савецкага псіхатэрапеўта Александра Даўжэнкі. Падчас эмацыянальна напружанага сеанса ўрач фарміраваў у пацыента установку на поўную адмову ад спіртнога і папераджаў, што парушэнне гэтай забароны можа прывесці да цяжкіх наступстваў. Кадзіраваннем займаліся дыпламаваныя псіхіятры і нарколагі. Але для многіх пацыентаў працэдура выглядала амаль як магічны рытуал, дзе адзін цудадзейны сеанс павінен быў перакрэсліць шматгадовую залежнасць і стаць пачаткам новага жыцця. Тыя, хто жыў у 90-е ў Беларусі, адразу узгадаюць імёны людзей, чыя вядомасць магла паспаборнічаць з папулярнасцю тагачасных зорак і палітыкаў. Адной з першых паслядоўніц Даўжэнкі ў Беларусі стала мінская псіхіятр Святлана Данская. Назва яе цэнтра «Рэзервныя возможности чалавека» яскрава адлюстроўвала уяўленне пра тое, што ўрач здольны абудзіць схаваныя магчымасці псіхікі і накіраваць іх на барацьбу з залежнасцю. Метад эмацыянальна-стрэсавай псіхатэрапіі выкарыстоўвае і Дмітрый Сайкоў, які ўзначальваў наркалагічнае аддзяленне мінскага гарадскога дыспансера. Яшчэ адным бедовым спецыялістам па кадаванні быў Алексей Хадоркін. Камусьці кадаванне сапраўды дапамагала гадамі заставацца цвярозым. Іншыя вярталіся да спіртнога ўжо праз некалькі месяцаў. Але попыт на такую дапамогу не знікаў дзесяцігоддзі. Аднак у той жа час людзі шукалі выратавання не толькі ў псіхіятраў. Шмат беларусаў ехалі да святароў, якім народная пагалоска прыпісвала здольнасць ацаляць і выганяць нячыстую сілу. У храмы звярталіся з алкагалізмам, псіхічнымі разладамі і дзіўнымі паводзінамі, якім сваякі не знаходзілі тлумачэння. Асаблівую вядомасць атрымалі Смілавічы. Пасля таго, як настаяцелем мясцовага свята-георгіевскага храма стаў пратэірэй Валерыян Бугаенка, туды пачалі прыязджаць людзі з усёй Беларусі на так званыя адчыткі. Працяглыя малітвы над тымі, каго лячылі апантанамі бесамі. Падчас гэтых адчытак некаторыя пачыналі крычаць, выць, размаўляць нібыта чужым голасам, падаць на падлогу або біцца ў сутаргах. На адчыткі прыводзілі людзей з алкагалізмам, эпілепсіяй, псіхічнымі захворваннямі і цяжкімі нервовымі расстройствамі. Але медыцынскі дыягназ адыходзіў на другі план. Прычынай пакут абвяшчалася псота, праклён або бес, які ўсяляўся ў чалавека. А выратаваннем лічылася не працяглае лячэнне, а выгнання нечыстай сілы. Шырокай вядомасцю карыстаўся і пратэірэй Васіль Піліпенка са Жлобіна. Яму прыпісвалі здольнасць ацаляць, бачыць будучыню, прадказваць няшчасце і без тлумачэнняў разумець, з якой бядой прыйшоў чалавек. Ад яго чакалі незвычайнай пастырскай парады, а сапраўднага цуду. Расказы пра ацаленне і прадказанне перадаваліся па сарафаннаму радыё. Праверыць іх было амаль немагчыма, але кожнае новае сведчанне толькі узмацоўвала рэпутацыю святара і прыцягвала новых наведвальнікаў. Нароўні са святарамі з'яўляліся і адкрытыя махляры. Яны пераконвалі людзей, што на іх ляжаць псота або праклён, патрабавалі грошай і каштоўнасці для правядзення абрадаў, прызначалі новыя сеансы, а адсутнасць выніку тлумачылі недастатковай верай самого пацыента. Але варажбіткі і дзялкі цаліцелі былі толькі адным бокам таго, што адбывалася. Значна мацней чалавек трапляў пад чужы ўплыў там, дзе абяцанае цаленне станавілася часткай сістэмы з харызматычным лідарам, замкнёнай абшчынай і ўласнай ісцінай. Яшчэ на закаце СССР разам з традыцыйнымі канфесіямі ў краіну хлынулі дзесяткі новых вучэнняў. Паводле падлікаў беларускага даследчыка Владзіміра Марціновіча, на момант здабыцця незалежнасці ў Беларусі дзейнічала ўжо больш за 100 розных сект і культаў. На вуліцах з'яўляліся крышнаіты, прапаведнікі новых хрысціянскіх рухаў, паслядоўнікі ўсходніх гуру і настаўнікі, якія спалучалі Біблію з астралогіяй, йогай і разнавагамі пра касмічную энергію. У першыя гады іх успрымалі як яшчэ адну прыкмету новага свету.
свету, які раптоўна адкрыўся перад людзьмі. Газеты з цікавасцю расказвалі пра незвычайныя культы, а некаторыя публікацыі амаль не адрозніваліся ад рэкламы. Але некаторыя новыя рухі патрабавалі не проста прыняць іх у веру, а падпарадкаваць ёй усё жыццё. Дзеля гэтага людзі кідалі вучобу, аддаляліся ад блізкіх і прысвячалі ўвесь свой час супольнасці, дзе гуру станавіўся для іх важнейшым за ўласную сям'ю. Самым гучным прыкладам стала вялікае белае братэрства, паслядоўнікі якога з'явіліся ў Беларусі. Рух гэты ўзнік у Кіеве вакол Юрыя Крываногава і Марыны Цвігун, якую абвясцілі жывым увасабленнем Бога пад іменем Марыя Дэві Христос. Паслядоўнікаў внушалі, што стары свет неўзабаве загіне, а выратавацца змогуць толькі тыя, хто цалкам прыме новае вучэнне. Канец свету прызначалі тады на лістапад 93-го года. Звычайная вучоба, праца, грошы і адносіны з блізкімі гублялі сэнс. Калі свету засталося ўсяго некалькі месяцаў. Гісторыя белага братэрства показала, што вера ў жывога месію ў блізкі канец свету можа цалкам падпарадкаваць чалавека. Таму неўзабаве паўсюль секту забаранілі. Але далёка не ўсе падобныя арганізацыі так моцна кідаліся ў вочы. Некаторыя не гаварылі пра апакаліпсіс і не выводзілі паслядоўнікаў на вуліцы ў рытуальных адзеннях. Яны выглядалі салідна, стваралі студэнцкія асацыяцыі, адукацыйныя праграмы, фонды і ладзілі нават міжнародныя канферэнцыі, атрымліваючы доступ да універсітэтаў, школ і нават палітычнай эліты. Падобным чынам у Беларусі дзейнічаў, напрыклад, рух карэйскага прапаведніка Сан Мён Муна. Ва універсітэты і школы яго секта прыходзіла не з адкрытымі пропаведзямі, а пад выглядам адукацыйных праграм і міжнародных ініцыятыў. Чалавек мог удзельнічаць у такіх праектах, нават не падазраючы, якое рэлігійнае вучэнне за імі стаіць. Сам Мун абвяшчаў сябе месіяй, якому наканавана завяршыць місію Хрыста. А сябе і жонку Хак-Джахан называў сапраўднымі бацькамі чалавецтва. 11 траўня 92-го года Міністэрства юстыцыі Беларусі зарэгістравала беларускае аддзяленне міжнароднай студэнцкай арганізацыі CARP. У яе назве не згадвалася ні імя Муна, ні яго царква, аднак яна была звязана з імі. Студэнтаў запрашалі на лекцыі пра лідарства, маральнасць, сямейнай каштоўнасці і адносіны паміж людзьмі. CARP дзейнічаў у Мінску, Гродні, Гомелі, Магілёве і Віцебску, дзе арганізоўвала канцэрты, дабрачынныя акцыі і сустрэчы ва універсітэтах і студ-інтэрнатах. У студзені 93-го года арганізацыя правяла ў Баранавічах 4-дзённы міжнародны семінар, які сабраў больш за 300 студэнтаў і выкладчыкаў з Беларусі, Расіі, краін Балтыі, ЗША, Японіі і Паўднёвай Карэі. Так шлях да веры ў новага месію мог пачынацца са звычайнага семінара па лідарстве. Цікава, што ўжо ў жніўні 1992 года старшыня Верхоўнага Савета Станіслав Шушкевіч, які фактычна быў кіраўніком незалежнай Беларусі, узяў удзел у сусветным фестывале культуры і спорту ў Сеуле, арганізаваным рухам Муна. А жонку Муна у мінскім аэрапорце асабіста сустракала жонка Шушкевіча. У 94-м годзе на вуліцах Мінска ў метро з'явіліся маладыя людзі, якія прапаноўвалі мінакам вырашыць сямейныя праблемы, наладзіць адносіны з кіраўніцтвам і дасягнуць поспеху ў працы. Яны прадстаўлялі цэнтр дыянектыка і гаварылі не пра рэлігію, а пра сучасную тэхналогію кіравання чалавечым розумам. Дыянектыку стварыў амерыканскі пісьменнік-фантаст Лафаэт Рон Хаббард. Паводле яго вучэння балючыя ўспаміны захоўваюцца ў падсвядомасці і працягваюць уплываць на жыццё чалавека. Пазбавіцца ад іх прапанавалася з дапамогай аўдытынгу, працяглых размоў, падчас якіх чалавека зноў і зноў вярталі да непрыемных падзей мінулага. Напрыканцы 94-го года рэспубліканскі цэнтр дыянектыкі узначаліў мінскі фізік і электронік Олег Сурмач, які прайшоў падрыхтоўку ў маскоўскім цэнтры Хаббарда. А 5 кастрычніка 95-го года арганізацыя была афіцыйна зарэгістраваная. Паступова знаёмства з ведамі перарастала ў праходжанне цэлай сістэмы платных праграм. Курсы каштавалі ад 90 да 800 даляраў. Велізарныя грошы для большасці беларусаў таго часу. Кожны новы ўзровень нібыта набліжаў чалавека да ўнутранай свабоды, поспеху і поўнага кантролю над уласным жыццём. Але хіба найбольш незвычайная гісторыя разгортвалася вакол Валерыя Буяка, выкладчыка ўсходніх адзінаборстваў і кіраўніка мінскай супольнасці японскага рэлігійнага руху Оомото. Буяка называлі сэнсеем, настаўнікам, які нібыта валодаў усходняй філасофіяй, каратэ і ведаў пра схаваныя магчымасці чалавека. Ён выступаў на тэлебачанні, арганізоўваў спартыўныя і музычныя мерапрыемствы і кіраваў холдынгам пад агульнай назвай Сакай. Кантора займалася выдавецкай дзейнасцю, ахоўнымі паслугамі, шоу-бізнесам
бізнесам і фінансавымі аперацыямі. У 1994 годзе кампанія пачала прымаць у насельніцтва грошы ў пазыку, абяцаючы вярнуць іх з працэнтамі. Людзі прыносілі сотні, тысячы, нават дзесяткі тысяч даляраў. Пакуль наступалі новыя ўклады, ранейшыя кліенты атрымлівалі выплаты. Але ў 1995 годзе сістэма пачала развальвацца. Калі ўкладчыкі масава запатрабавалі вярнуць свае грошы, высветлілася, што сродкаў на ўсіх не хапае. У наступным годзе Буяка арыштавалі, а пазней судзілі да 10 гадоў пазбаўлення волі. У следчым изолятары ён абвясціў працяглую галадоўку, а 3 лютага 97 года Буяк завостранай лыжкай адсёк сябе фалангу мізінца. Пасля вызвалення ён змяніў імя на Валекс Буяк і працягнуў вобраз мага, экстрасэнса і духоўнага настаўніка. У 2009 годзе Валекс Буяк стаў удзельнікам 8-го сезона расіянскага тэлешоу «Бітва экстрасэнсаў» на канале ТНТ. Аднак пераканаць журы ў сваіх звышнатуральных здольнасцях яму не ўдалося, і праект ён пакінуў адным з першых. Чым часцей падобныя гісторыі заканчваліся страчанымі зберажэннямі, разбуранымі сем'ямі і зламанымі лёсамі, тым гучней былі патрабаванні, каб дзяржава нарэшце ўмяшалася. Сур'ёзна заняцца праблемай новых культаў дзяржаву прымусілі бацькі іх паслядоўнікаў. Іх дзеці кідалі вучобу, сыходзілі з дому, перадавалі грошы сектам і разрывалі адносіны з роднымі. Любыя спробы сям'і ўмяшацца ўспрымаліся як пераслед за веру. У скаргах найчасцей згадваліся крышнаіты, санатана Дхарма, Багародзічы цэнтр і вялікае белае братэрства. У пачатку 1993 года ў Мінску з'явіўся камітэт па выратаванні моладзі ад псеўдарэлігіі, які неўзабаве быў перайменованы ў бацькоўскі камітэт ратавання. Першы калектыўны зварот падпісаў 21 чалавек з 5 беларускіх гарадоў. Аднак дзяржава яшчэ дрэнна ўяўляла, як рэагаваць. У склад першай экспертнай камісіі ўвайшлі 7 чалавек, але толькі двое з іх раней даследавалі нетрадыцыйныя рэлігіі. Камісія адкрыта прызнала, што ёй не стае спецыялістаў, матэрыялаў і паўнамоцтваў. Асабліва складана было даказаць сам факт псіхалагічнага падпарадкавання. Паўналетні чалавек добраахвотна наведваў сходы, ахвяраваў грошы, сыходзіў у сям'і і сцвярджаў, што робіць гэта па ўласнай волі. З юрыдычнага пункту гледжання было няпроста адрозніць разбуральны ўплыў ад свабоды веравызнавання і права чалавека самастойна выбіраць лад жыцця. У 94 годзе з'явілася аб'яднанне «Азон», якое аб'яднала псіхолагаў, псіхіятраў, юрыстаў і рэлігіязнаўцаў. Разам з ратаваннем яно збірала сведчанні сем'яў, выступала ў прэсе, патрабавала дапамогі былым удзельнікам культаў і правядзення праверак дзейнасці канкрэтных арганізацый. І дзяржава пачала дзейнічаць. У сакавіку 96-го царкву аб'яднання Сан-Мён-Муна прызналі дэструктыўнай рэлігійнай арганізацыяй. У 97-м такі ж статус атрымаў саенталагічны рух. Вось так усяго за некалькі гадоў дзяржава прайшла шлях ад разгубленасці і няўпэўненых спробаў ацаніць дзейнасць новых культаў да сістэмы афіцыйных абмежаванняў і забаронаў. 90-е сталі часам, калі Беларусь сапраўды паверыла ў цуды як рэлігійныя, так і палітычныя. Экстрасэнсы, палітыкі і новыя прарокі прапанавалі тое, чаго людзям не хапала больш за ўсё. Простыя адказы і надзею на хуткае выратаванне. Не, дэструктыўныя рухі не зніклі. Напрыклад, у Беларусі дзейнічае рух, створаны вакол кніг расійскага пісьменніка Владзіміра Мегрэ. У 96-м годзе Мегрэ выдаў кнігу «Анастасію», якой расказваў пра таямнічую жанчыну, што нібыта жыве ў сібірскай тайзе, валодае звышнатуральнымі здольнасцямі і захоўвае веды старажытнай цывілізацыі. Вакол гэтай історыі паступова сфарміравалася цэлая сістэма поглядаў. Адмовіцца ад гарадскога жыцця, атрымаць гектар зямлі, стварыць на ім родавае памесце, выхоўваць там дзяцей у еднасці з прыродай. Самі яго удзельнікі называюць сябе стваральнікамі родавых памесцяў. Аднак рэлігіязнаўцы назначаюць наяўнасць у яго вучэння містычных і квазірэлігійных элементаў. Пад уплывам гэтых ідэй у Беларусі таксама пачалі ўзнікаць экапасяленні. Прыхільнікі руху спрабавалі ствараць родавыя памесці ў розных рэгіёнах краіны. Адным з найбольш вядомых лічыцца паселішча Росы ў Валожынскім раёне. Сам Владзімір Мегрэ паступова стаў усё больш адкрыта выказвацца і на палітычныя тэмы. Яшчэ ў 2006 годзе ён заклікаў сваіх чытачоў падтрымліваць партыю «Адзіная Расія». У 2021 годзе апублікаваў адкрыты зварот да Пуціна, у якім хваліў расійскага кіраўніка і прасіў рэалізаваць на дзяржаўным узроўні сваю канцэпцыю родавых памесцяў.
Гісторыя паказвае, што новыя рэлігійныя рухі не засталіся з'явы выключна 90-х. Яны проста змянілі форму. Замест прароцтваў пра канец свету і абяцанняў імгненнага цуду, сёння яны проста часцей прапануюць ідэалы экалагічнага жыцця, самадастатковасці, духоўнага развіцця і жыцця ў еднасці з прыродай. Менавіта гэта і працягвае прыцягваць новых прыхільнікаў. А мы прыцягваем новых падпісчыкаў, для якіх, канешне, гэта бяспечна. Стаўце лайки, каментуйце і хутка ўбачымся з новымі таямніцамі сучаснай беларускай гісторыі. Ваду мы ўжо зарадзілі, можна прыбіраць. Да сустрэчы!